На гадзінніках 21 нядзеля вы глядзіце аб'ектыў, навіны з Беларусі і свету. З вами Віталь Бабін. На пачатак давайте коротко зазірнем, што вас чакае наперадзе цягам бліжэйшых 15 хвілінаў. 4 тыдні да выбараў прэзідэнта Беларусі. Хто трапіць у кандыдаты? Калі ўжо пачаліся такія дзеянні, пра якія все мы ведаем супраць Бабарыкі, то натуральна, што лагічным працягам будзе яго нерэгістрацыя. АМАП супраць пратэстоўцаў у Берасці. Очевидно, что идет такое насилие над гражданами. Амаль кожны дзень без вады. Ужо задолбаліся, як кажуць, званіць у службу 115, у Полацкого даканалу, диспетчерскую. Мы уже оборвали там усе телефоны. Вось. Ну, немагчыма так жыць. Роўна 4 тыдні да выбараў і 2 дні да рэгістрацыі кандыдатаў. Ці ў бюлетэні для галасавання мы ўбачым прэтэндэнтаў у прэзідэнты Валера Цапкалу, Віктара Бабарыку і Святлану Ціхановскую, высвятляў Александр Папко. Валер Цапкала не пакідае надзеі зарэгістравацца. Каманда патэнцыйнага кандыдата атрымала доступ да падпісных лістоў. Тэрытарыяльнай выбарчай камісіі забракавалі больш за палову са 160 тысячаў сабраных ім подпісаў. Где-то там, допустим, указан был адрес, город, адрес, но не указан район, а район надо было указывать. Ну и какие-то, так сказать, другие вещи, да, которые на самом деле четко не регламентируются. И поэтому мы готовим даже по юридическим и формальным признакам, мы готовим наше обращение в Центральную избирательную комиссию. Штаб Віктара Бабарыкі падаў на ЦВК у суд. Механізму абскарджання пратаколу, у якіх тэрытарыяльныя камісіі адбракавалі подпісы, выбарчы кодекс не прадугледжвае. Гэтак Цэнтр выбаркам раней адказаў на скаргу каманды Бабарыкі. У яго забракавалі 200 тысяч з 365 тысячаў подпісаў. У трэцяй фаварыткі кампаніі Святланы Ціхановскай значных праблемаў з подпісамі не выявілі. Яна ўжо набірае каманду. Вот в этой песне Тихановского, да, стены рухнут. Надо поднажать плечом. Наших плеч этого будет недостаточно. Надо все плечи белорусов, понимаете? Все плечи. И тогда у нас получится. И мы будем все жить в стране для жизни. Чые імёны надрукуюць на бюлетэні для галасавання, ЦВК пастановіць 14 ліпеня. Калі ўжо пачаліся такія дзеянні, пра якія все мы ведаем супраць Бабарыкі, то натуральна, што лагічным працягам будзе яго нерэгістрацыя, ну, пад падставай там што-небудзь не так у падаткавай дэкларацыі і гэтак далей. Таксама, мне здаецца, калі ўжо аб'явілі, што Цапкала нібыта паводле ЦВК не сабраў адпаведную колькасць подпісаў, калі забракавалі каля 60%, то таксама няма сэнсу ўжо гуляць нейкія складаныя гульні. Сабраныя подпісы ў Цэнтр выбаркам падалі 7 ініцыятыўных групаў. Група Віктара Бабарыкі, Валера Цапкалы, Святланы Ціхановскай, Александра Лукашэнкі, Сергея Чэрачня, Ганны Канапацкай і Андрэя Дмітриева. Каго з іх, на думку грамадзянаў, зарэгіструюць? Канапацкую, Дмитриева зарегистрируют. Надо же создать видимость выборов. Будут допущены те, кто никакой роли не играет и никакой опасности не представляет действующей власти. Зарегиструют Александра Григорьевича Лукашенко. Ну, это я точно знаю. Мы женщины возрастные, далекие от политики. Нам бы не было войны, и уже было бы хорошо. Тыя, каго зарэгіструе ЦВК, пасля атрымання пасведчання змогуць пачаць агітацыю. На яе ўлады адвялі толькі 25 дзён. Александр Папко, Белсад. Нядзеля, а значыць, праціўнікі сумнавядомага акумулятарнага заводу ў чарговы раз сабраліся на плошчы Леніна ў Берасці карміць галубоў. Гэтым разам улады пайшлі на хітрасць і пры дапамозе АМАПу зацягнулі людзей у выканкам, каб паразмаўляць пра рэферэндум. Идет такое насилие над гражданами, препятствование. Было заявлено, что здесь готовится несанкционированное собрание, вы потенциальный участник и можете быть привлечены к административной ответственности. Встреча была организована, ну, получается, спонтанно. Я так понимаю, чтобы вытащить людей с площади. Большинство людей пришло в зал, развернулось и ушло. Прошло до кинотеатра «Беларусь», а часть... я как юрист остался переговорить с сотрудниками облсполкома, областного совета депутатов, как раз юридические вопросы по проведению будущих референдумов.
Хваля рэпрэсія ў перадвыбарчы перыяд дакацілася і да людзей творчых прафесіяў. Адзін пост на старонцы ў сацыяльнай сетцы каштаваў аўтарам і вядоўцам аўтарскіх праектаў на дзяржаўным тэлебачанні закрыцця праграмаў. Тэму працягне Александра Пуціла. Кацярына Пытлева пачала працаваць на беларускім тэлебачанні з 8 класа. Дзяўчына і падумаць не магла, што больш як праз 20 гадоў ейныя прафесійныя дзейнасці яе назавуць нягоднай быць тут вядоўцаю, бо быццам бы парушыла карпаратыўную этыку. Хіба палічылі допіс у сацыяльных сетках пра сітуацыю вакол крамы «Сымбаль Біуай» и про затрыманне падчас мирных акций их удельников и журналистов. Если бы я была руководителем, конечно, я в первую очередь действовала в интересах компании и в интересах своих сотрудников. И я в первую очередь держалась бы за профессионалов. И если профессионал не вредит компании, а своей работой он точно не вредит, и его высказывания не наносят ущерба компании, то я бы, конечно, такого человека оставила. И наоборот, мне кажется, что если бы меня не сняли с эфиров, это было бы скорее показателем демократичности и открытости Белтелерадиокомпании. Но так как этого не произошло, значит, позиция руководства ясна. Як выявілася, гэткая палітыка не толькі ў кіраўніцтва Белтелерадыокампаніі. Мікіта Моніч быў навуковым супрацоўнікам Нацыянальнага мастацкага музея. На сваёй старонцы ў Фейсбуку ён размясціў верш «Зварот да Александра Лукашэнкі». Неўзабаве таленавітага экскурсавода звольнілі. Калі бяруць у закладнікі творы мастацтва і нават, як бяруць закладнікі, калі іх выкарыстоўваюць, выварочваючы, для мяне самае галоўнае, што зрабіў Бабарыка, привез гэта у нашу краіну, то спачатку я пісаў якія-то пасты празаічнага кшталту, а пасля зразумеў, што ўсё папёрла, і вось яно нараджалася ўнутры, некалькі дзён гэта ўсё выпрацоўвалася, пасля некалькі дзён я абмяркоўваў з бліжэйшым колам маіх сяброў, з маёй сям'ёй, вось ёсць такі тэкст, а што, а як, сабраў пэўнае меркаванне, потом падумаў, все роўна гэта ж мой верш і мае адносіны да мастацтва. Ну і думаю, і моя старонка ў Фейсбуку, асабістая гісторыя, давайце-ка я ўсё ж такі выкажу асабістае меркаванне. Гісторыі Екатерины Пытлевай і Мікіты Моніча паказваюць, што цяпер асабліва востра паўстае пытанне падзелу на сваіх і чужых у беларускім грамадстве, кажа медыаэксперт Паўлюк Быкоўскі. Люди, которые зараз адчулі, што яны не згодны з беспределом, ці з чымсьці яшчэ, яны не думалі, што некаторыя з іх маглі не думаць, што яны выказваюцца, так скажем, у апозіцыйным нават гледзяшчы. Бо не все гэтыя выказванні, за якія людзі пацярпелі, выглядаюць палітычнымі. Разам з тым, так оно спрацавала. Яшчэ нядаўна стала вядома пра звальненне шэрагу працаўнікоў з беларускіх дзяржаўных каналаў. Сярод іх шоумен Дмітрый Урангель, а таксама Меліціна Станюта. Знакамітай гімнасткі пазбавіліся пасля таго, як яна выказалася пра затрыманне людзей у чарзе ў краму «Сымбаль Біуай». Александр Пуціла, Белсат. Мінздароўя Беларусі не выключае другой хвалі COVID-19, але і супакойвае. Справіцца з ёй нам дапаможа досвед. Паводле звестак універсітэту Джона Гопкінса, Беларусь цяпер на 29-м месцы ў свеце ў агульнай колькасці захворванняў. Афіцыйна цягам апошніх сотняў у краіне прызналі 165 новых выпадкаў COVID-19 і 5 новых смерцяў. Выздаравілі 461 асоба. Мінздароўя завастрае ўвагу на станоўчай дынаміцы ў эпідэмічнай сітуацыі. Маўляў, колькасць пнеўманіяў у хворых на COVID-19 у апошнія месяцы зменшылася ў разы, а больніцы вяртаюцца да звычайнага рэжыму працы. У беларускім бюро Сусветнай арганізацыі здароўя ацэнак сітуацыі не давалі, але параілі захоўваць рэспіраторны этыкет, гігіену рук, сацыяльную дыстанцыю і насіць маскі там, дзе гэта неабходна. Першымі паводле колькасці захворванняў на вірус застаюцца ЗША, дзе афіцыйна 3 248 000 інфікаваных. Ужо хутка ў Польшы апублікуюць вынікі экзіт-пол, з якіх папярэдне даведаемся, хто перамог у другім туры прэзідэнцкіх выбараў. Супернікі належаць да галоўных партыяў краіны, кіроўнай «Закон і справядлівасць» і апазіцыйнай «Грамадзянская платформа».
У бюлетенях другого туру галасавання дзейны прэзідэнт Анджэй Дуда і мэр Варшавы Рафал Часкоўскі, якія перад фінальным змаганнем нават не спаткаліся на выбарчыя дэбаты. У першым туры дзейны кіраўнік Польшчы набраў 43,5% галасоў, а Часкоўскі 30,46. Паводле некалькіх сацыялагічных апытанняў у другі тур кандыдаты ўвайшлі з амаль роўнымі шансамі на перамогу. Афіцыйныя вынікі галасавання абвесцяць цягам 48 гадзінаў, папярэднія ўжо неўзабаве. Праблема з падачай вады з'ява апошнім часам нярэдкая. Закранула яна і мястэчка Шуміліна, што на Віцебшчыне. Вада раптоўна знікае ў любы час дня і ночы. Жыхары б'юць трывогу цягам месяца, але мясцовыя ўлады за гэты час не наладзілі нават падвозу вады. Як выжываюць у гэткіх умовах людзі, да якія захады для развязання праблемы робіць дзяржава, высвятляў Зміцер Казакевіч. Ну вот глядите, у нас наши водоканалы относятся до содержания инженерных систем у доме. У сутарэнні лужыны, цячэ і крапае, а вось наверсе бывае ні кроплі. Жыхары дамоў на вуліцы Суворова ў гарадскім пасёлку Шуміліна амаль штодзень без вады. Перабоі пачаліся ў чэрвені. Мы живем на верхних поверхах, и каждый вечер отключают воду. Уже задолбалися, як кажуть, звонить у службу 115, у Полоцкого водоканалу диспетчерскую. Мы уже оборвали там усе телефон. Вось. Ну, немагчыма так жить. Немагчыма стала пасля таго, як летась камунікацыі перадалі ад мясцовай жыллёва-камунальнай гаспадаркі прадпрыемству Полацак водоканал, тлумачаць жыхары. Цяпер, як толькі вада ў кранах з'яўляецца, напаўняюць на запас слоікі, бачкі ды пляшкі, каб было як памыць дзяцей перад сном ды згатаваць вячэру. Элементарно, просто даже если просто попить, воды нету. Это хорошо, приходишь на кухню, ну, там у нас постоянно, у меня дочь старшая говорит, как в Советском Союзе, у нас все кастрюли, большие емкости, все занято водой. Доходило до того, что надо было чуть не на озеро идти мыться вместе с детьми, у меня их 5 детей. Ну, я не знаю, как быть в этой ситуации, 115 звонишь, а ответ один. Воды не будет. А калі яна ёсць, дык сумнеўнай якасці. Людзі кажуць, лепш такой не піць. Все портится полностью, машинки летят, фильтра летят, все отмыть невозможно, ни одну посудину, ничего. Першым пачаў змагацца за ваду ў доме 21гадовы Дзяніс Родченка. Напісаў скаргу, сабраў больш за 40 подпісаў і паехаў у Полацак. Маўляў, яго, як чалавека з інваліднасцю, мусяць выслухаць. Помыляўся. Когда вот именно в Полоцке было, вот именно, приезжал наш президент Александр Григорьевич Лукашенко, была вода, было все. Но как только уехал, в итоге ничего не стало. На галоўным прадпрыемстве Віцебскаблводаканала праблеме ведаюць. Загадчыца аддзелу працы з кліентамі Наталья Сцяпанова кажа, што перабоі ў падачы вады здараюцца праз недахоп артезіянскіх свідравінаў. Абяцае, што ўжо сёлета з'явяцца новыя. Точнее, сейчас уже разрабатывается проект бурения 2 новых скважин на водозаборе Лесковичу. Вот. И оно будет, как бы эта проблема будет решена. Калі? Абяцаюць до конца года. Больш дакладных тэрмінаў не называюць. А пакуль што людзі не могуць скарыстацца нават з калонак, і іх пазакрывалі. Ваду шумілінцам пампуюць толькі ў 2 ваданапорныя вежы. Зміцер Казакевіч, Белсад. Сёння абітурыенты здаюць цэнтралізаванае тэставанне ў гісторыі Беларусі. З гэтай нагоды мы пастанавілі даведацца, ці беларусы ведаюць сваю гісторыю і запыталіся. Як звалі нашага першадрукара, якіх князёў Вялікага княства Літоўскага, памятаюць, ды што могуць сказаць пра слуцкае паўстанне, якому сёлета спаўняецца 100 гадоў. Адказы жыхароў сталіцы слухаем ужо цяпер. Франциска Арина. Откуда? Из Беларуси. Вопрос коренной? Откуда он? По-моему, с Литвы, если не ошибаюсь. Франциска Рина. А откуда? С Полоцка. Скорына, с Полоцка. Вопрос, совершенно банальный, простой, но от неожиданности я просто смутилась. Скорына, Библия, Литва, Беларусь, ВКЛ. Похоже, не помню откуда, с Витебска вроде бы, а его Якуб Колос. Скорына. А откуда?
Ну, не с Питера точно. Радзивиллы. Нет, наверное, больше не знаю. Альгерт, Ягайло, Витовт. Позже там еще намного был Баторий. Гедемин, Войшелк, третий. Помогай. И кто-нибудь из черных, из рода черных. Сигизмунд Ваза был, там старый, третий был, вот уже 3. 3 июля по-нашему то же самое стилю, да. Но да это я знаю единственное, что победили тогда Московию, по-моему, так называлось. Белорусское восстание против коммунистов было. Против пригнета то, что коммунисты ущемляли права белорусов. Слуцкое восстание было направлено против свержения на тот момент действующей власти. Оно было направлено, чтобы БНР, скажем так, пришла к правлению. Мы сдавали ЦТ 2 года назад, нам уже это не нужно, поэтому ненужные знания отсеиваются, и мы их забываем. На гэтым у мяне ўсё. Больше інфармацыі шукайце на нашай інтэрнэт-старонцы belsat.eu. Я ж зычу вам добрага нядзельнага вечара і да наступных сустрэчаў на Белсаце.